Еврорадио.FM. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. Студыі для вас працуе Зміцер Лукашук. І гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы, які можна не толькі слухаць, але і глядзець праз аккаунты Еўрарадыё у сацыяльных сетках Facebook, Аднакласнікі, ВКонтакце, на канале YouTube. 21 верасня кіраўнікі Беларусі і Расіі Александр Лукашенко і Владимир Путин у чарговы раз сустракаюцца ў Сочы. Сустрэча гэта адбудзецца на фоне новых праблемаў у беларуска-расійскіх узаемаадносінах. Чаго чакаць ад гэтай сустрэчы мы сёння абмяркуем з палітычным аналітыкам Юрыем Дракахрустам і кіраўніком аналітычнага цэнтра Беларусь Security Blog Андрэем Паротнікавым. Добрый дзень, шановнае гаспадарства. Добрый дзень. Пытанне можа быць адразу да абодвух, там па чарзе, ці як вот вырашыце. Ўсё ж такі нармальна гэта ці не, калі вот з такой невялікай разбежкай у часе сустракаюцца кіраўнікі двух нашых краін? Ну, на агул кажучы, да, так. Таму што, магчыма, тады не дамовіліся, зараз можа быць дамовіцца. Дарэчы, менавіта з таго, што такой кароткі прамежак, я мяркую, што хутчэй за ўсё будзе нейкі кампраміс. Я не думаю, што вынікі цяперашняй сустрэчы, ну, заўтрашняй сустрэчы будуць такімі же, як минулай. Бо інакш бы заўтрашняй сустрэчы проста не было. Бо мінулым разам сустракаліся ў Сочы, выніку, мягка кажучы, не было, нават крышачку так скосна паскандалілі. І тады Лукашенко сказал, ну, і Путин мне абяцаў, праз нейкі час мы сустрэнемся. Ну, калі б вот на сённяшні дзень, на 20 верасня, так бы мовіць, Москва и Минск вот пришли до того, что пад, что им як бы няма ні про что размаўляць, завтра просто бы сустрэчы не было. Вот Андрей, а можа быць просто кіраўнікі, ну, прысутнічаюць там, дзе будуць сустракацца перамоўныя групы новыя, бо змянілася ж кіраўніцтва там у беларускага ўраду, нейкія людзі прыйшлі, можа там просто будуць знаёміцца перамоўшчыкі такога ўзроўня, а ну кіраўнікі адпачыць у гэты час прыехалі. Я не думаю, што кіраўнікі паедуць адпачываць, гэта ўсё ж такі будзе такая даволі важная сустрэча, але яна будзе не палітычна важнай, а хутчэй важнай з кропкі гледжання эканамічнай, двухбаковых гандлёва-эканамічных адносінаў. А што тычыцца ці нармальна, ці ненармальна, калі вось праз такі кароткі прамежак часу сустракаюцца кіраўнікі двух дзяржаваў, то я сапраўды не бачу тут ніякай праблемы, тым больш, што калі казаць пра жнівеньскую сустрэчу, то там больш патрэба ў ёй была у беларускага боку. А ў дадзеным выпадку мне здаецца, што рэй будзе весці Масква. Спадар Юрый, а ўсё ж такі, калі вяртацца да папярэдняй сустрэчы ў Сочы, такой вот, як вы выказаліся, не вельмі ўдалай. Чаму, вот, на ваш погляд, тая сустрэча была неўдалай? Яна не падрыхтаваная была, ці ў чым прычына? Ну, таму што пазіцыі бакоў вельмі істотна адрозніваюцца, таму што як бы вырашэнне насамрэч яно гэтых праблем залежыць ад даволі такіх тонкіх, далікатных взаимодзеянняў, взаемаадносінаў першых асобаў. Там не все матэматычна як бы пралічваецца, потому что, ну, ведаеце, фармальна кажучы, ёсць гіганцкая Расія і ёсць маленькая Беларусь. Але часам, і прычым это, дарэчы, нават на ўзроўні тэорыі гульняў падлічана, часам слабы аказваецца мацнейшае за сильнага, за больш моцнага. Вот. І як мы памятаем, вот што папярэднічала той сустрэчы ў Сочы, да, ну, это канфлікт па цэламу шэрагу лініяў. Это і падатковы манеўр, гэта і, ну, фактычна прыпыненне крэдытаў еўразійскага фонду, гэта і вот гэтыя заявы пра тое, што не будзем, не дадзім больш вам нафтапрадукты, істотна скароцім. Это гучны рэй у расійскіх медыа, так сказать, здраднікі беларусы, нас аб'ядаюць і гэтак далей. Ну і знакамітыя заявы Лукашэнкі. Першае, это што як бы нам не патрапіць в чужую дзяржаву,
Вот. И другое – это российская политика, это барбарская политика. Ну, все это немагчыма назвать выпадковыми рэчамі. Безумоўна, быў канфлікт. Гледзячы па ўсім, у Сочи, ну, вот як бы не расставили апошнія кропки. И я все ж таки думаю, что я кажу, завтра, это не значит, что Лукашенко завтра сдастся, и Путин скажет: ай, ладно, хрен с вами, берите. Вот. Я думаю, что будет некое поміж. Спадар Андрей, вот спадар Юрий пералічыў асноўныя такія навідавоку, якія праблемы нашых узаемаадносінаў. Гэта падатковы манеўр, гэта скарачэнне паставак нафтапрадуктаў. Магчыма, сюды можна дадаць яшчэ праблемы ў перамовах па чарговым крэдыце расійскім і гэтак далей. Ці сапраўды вот гэтыя фінансава-эканамічныя праблемы, яны галоўныя праблемы? Можа, за гэтым стаіць нешта іншае? Чаго хоча Крэмль, ствараючы, можа быць, гэтыя праблемы? Ну, па-першае, Крэмль не стварае гэтыя праблемы вынік, скажем так, розніцы ў падыходах да гандлёва-эканамічнага ўзаемадзеяння дзвюх бакоў. Мы ўсе вельмі шмат ведаем і чуем пра абмежаванне ў пастаўкі беларускай нейкай прадукцыі на расійскі рынок, але ёсць жа і маштабнае абмежаванне ў пастаўкі расійскай прадукцыі, у тым ліку і харчовай, і сельскай гаспадарчай, на беларускі рынок. Таму гэтыя праблемы, скажем так, ствараюцца з абодвух канцоў саюза ці там з абодвух бакоў мяжы. Я бы сказал так, что калі мы зноў-таки вяртаемся, у чым адрозненне сустрэчы жнівеньская той, што адбудзецца заўтра, падчас жнівеньскай сустрэчы Лукашенко прыехаў паразмаўляць пра тое, што хвалюе яго. А заўтра будзе размова па канкрэтных пытаннях, па якіх гатовыя размаўляць у Маскве, па якіх у іх ёсць канкрэтныя прапановы, як гэтыя праблемныя моманты вырашаць. І гэта сапраўды, перш за ўсё, пытанне гандлёва-эканамічнага супрацоўніцтва і захавання і перафарматавання фінансава-эканамічнай падтрымкі беларускага боку з расійскага боку. Фінансавая падтрымка, пра якую шмат кажуць. Вот, дарэчы, нават спадар Суздальцаў, які зараз працуе ў вышэйшай школе эканомікі Расіі, падлічыў, што нібыта праз розныя крэдыты, дапамогі, субсідыі, кошты на нафту і газ Расія дапамагла, назовем это так, Беларусі за ўсе гады на 116 мільярдаў долараў. Як вы лічыце, вот сапраўды надакучыла, як это кажуць у пэўных расійскіх СМІ, Расіі карміць Беларусь? Ну, ведаеце, як бы такое адчуванне, такой матыў у іх, безумоўна, ёсць. У іх ёсць ён з аднаго боку таму, што ім ўжо даўно не вельмі падабаецца, скажем так, ступень лаяльнасці, якую дэманструе Беларусь. Ім вельмі многае ў паводзінах Беларусі не падабаецца. Хацелось бы, чтобы яна была больш шчырай і ішла насустрач Расіі. З другога боку, у Расіі непростае эканамічнае становішча зараз. Я не скажу, што оно катастрафічнае, але яно непростае. Санкцыі б'юць, невядома, як яны удараць заўтра. Я яшчэ раз падкрэсліваю, это не та сітуацыя, просто жраць няма. Так сказать, няма што, няма грошай. У Расіі 2 мільярды на Беларусь заўсёды знойдзецца. Але пытанне ёсць, ці даваць ёй. Але ведаеце што, вельмі часта, мне здаецца, всякого кшталту аналітыкі, як бы сказаць, надта прагматызуюць адносіны, надта бухгалтарызуюць, калі заўгодна, адносіны дзяржаваў. В тым сэнсе, што Расія нешта дае Беларусі, а што Беларусь дае? Я спытаю, скажите, а што Ізраіль дае Злучаным Штатам Амерыкі? Што, так сказаць, апельсіны танныя пастаўляе, ці што? Тое, што ізраільцяне умеюць скандаліць так, як куда кому-нибудь Лукашенку. Калі вы памятаеце, абмяркоўваўся іранскі дзіл, прэм'ер-міністр Ізраіля просто прыязджаў в Конгресс і казаў: мужики, не голосуйте. То есть это, в принципе, скандальная штука. И что? Они скоротили допомогу Израилю? Нет. Потому что урэшце-рэшт, сутнасць, скажем, американской допомоги Израилю – это тое, что Злучаным Штатам выгодно, чтобы Израиль такой, якой он есть, он был.
бы такую палітыку, якую ён хоча праводзіць, праводзіў. Это не адносіны я табе, ты мне, і нават не адносіны, хто будзе пад чыю дудку скакаць. Элемент этого есть и в белорусско-российских отношениях. Потому что, сгодитесь, чисто экономично, гигант и карлик, коли бы справа была только вот в этих разликах, кольки кто кому дае, да, Беларусь бы 20 годов тому просто размазали по столу. Не размазали. Чему не размазали? Какие такие силы у Беларуси, какие такие силы у Лукашенко? Российские интересы. Российские интересы. Спадар Андрей, ці сапраўды вырашаючы гэтыя эканамічныя праблемы, на ваш погляд, все ж таки паўстануць пэўныя палітычныя аспекты, да прыкладу той узровень лаяльнасці, пра які казаў зараз спадар Юрый? Ну, гэтыя пытанні паўстануць, але яны дакладна паўстануць не заўтра, таму што, як мне здаецца, на сённяшні дзень Расія не гатовая гаварыць пра беларускую палітыку, як знешнюю, так і ўнутранюю. Гэта смешна сказаць, але у Расіі няма ніводнага спецыяліста па Беларусі. І калі мы возьмем тое, чым тут займаецца амбасада, наўрад ці яны самі разумеюць, напрыклад, расійскія дыпламаты, у якой краіне яны працуюць, і якія працэсы тут адбываюцца. І, дарэчы, цікавая такая рэч, у нас жа зараз новы расійскі амбасадар, і вось неяк так супала, што пасля ягонага прыбыцця ў Менск менавіта расійскія дыпламаты актывізаваліся, іх стала цікавіць інфармацыя, якая раней іх ніколі не цікавіла. І гэта якраз таки інфармацыя, якая, умоўна кажучы, звязана з вывучэннем краіны, дзе яны знаходзяцца. Ну, дарэчы, да. Я хотел еще маленькую ремарку таксама падтрымаць Андрея, але чисто тэхналагічна. Ведаеце, апрыёрі кажучы, скажем, месяц таму, ці праз месяц, ці праз два, размова можа пайсці в таком стылі. А як бы вы, напрыклад, беларусы признали Абхазию? Вот Саддам признал за то, что мы, Россия, его подтримливаем, да? А вы что ждете, так сказать? Ці, умовно кажучи, вы гуляете в эту гульню, там, да и нет, не говорите, мы то признаем Крым, ті не признаем, мы Российскую Федерацию, консульство в Симферополе можете открыть? Тогда, знаете, у нас и маневр может повернуться в другой бок. Такая гутарка апрыёрі кажучы магчымая. Але ведаеце, такія гутаркі ніколі не ведут на фоне велізарнага колхоза, калгаса за плячыма. Калі там міністры, прэм'еры, это ведут вельмі деликатно. Face-to-face, сам на сам, такую гутарку можно провести. Что, знаете, Александр Григорьевич, а хорошо было бы консульство. А мы, так сказать, знаете, можем дать, а можем и не дать. Но не завтра. Завтра такой гутаркі не будзе, вельмі, скажем так, хутчэй за ўсё чисто тэхналагічна. Ну, мы можем дать, а мы можем не дать, а у нас привыкли отказывать, а мы можем там на захад пайсці. А гэта ўжо нікога не паважае, таму што, мне здаецца, Расія вельмі рэалістычна ацэньвае патэнцыял мадэрнізацыі і лібералізацыі беларускага рэжыма, яго фактычна няма, і мне здаецца, што ў Расіі разумеюць, што Лукашенко не палітык еўрапейскага тыпу, і тая ўлада, якая існуе на Беларусі, яна не можа быць кааптавана захадам увогуле. Що гэты козыр уже не козыр. Ну, ён яшчэ нейкі час будзе па інерцыі спрацоўваць, таму што бюракратыя, яна такая бюракратыя, але я скажу так, что для мяне заўсёды паказчык вайскова-палітычнай зносіны. А яны стагніруюць і нават пагаршаюцца. Мы перарвемся на невялічкую паузу. Зараз кароткі выпуск навінаў на Еўрарадыё. Нагадаю, што гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы разам з палітычным аналітыкам Юрыем Дракахрустам і кіраўніком Цэнтра Беларусі Security Block Андрэем Паротнікавым. Мы абмяркоўваем, чым могуць скончыцца заўтрашнія перамовы Александра Лукашенко і Владимира Путина ў Сочи. Слухайце Еўрарадыё. Еўрарадыё. Мы першае рок-радыё Беларусі. Самыя свежыя навіны і аналітыка, музыка і крытыка. Мы незалежная крыніца інфармацыі ў тваім рэальным жыцці і ў інтэрнэт-прасторы. 24 гадзіны на суткі нас можна знайсці на старонцы euradio.fm. Лаві нас на спадарожніку Астра 4А, 4,8 градусаў на ўсход. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Прагне прыгодаў. Еўрарадыё.
Єврорадіо. Новини – наша справа. Вітаю, пры мікрафоне Ліза Кучаравая. В 15:20 у Беларусі запрашаю на кароткі інфармацыйны выпуск навінаў. 20-21 верасня Александр Лукашенко адправіцца ў Расію з працоўным візітам. Заўтра ў Сочы пройдуць яго перамовы з Уладзімірам Пуціным. У перамовах прымуць удзел чальцы ўрада Беларусі і Расіі. Акрамя таго, у кіраўнікоў дзяржаваў пройдзе двухбаковая сустрэча ў фармаце сам-насам. Чакаецца, што на перамовах будуць абмяркоўвацца такія сферы, як сельская гаспадарка, прамысловасць, гандлёва-эканамічная і фінансавае ўзаемадзеянне, нафтагазавая сфера. Палітолог Андрей Паротнікаў лічыць, што размова якраз такі будзе весціся перадусім пра эканамічнае ўзаемадзеянне Беларусі і Расіі, а не пра палітычнае. Гэта ўсё ж такі будзе такая даволі важная сустрэча, але яна будзе не палітычна важнай, а хутчэй важнай з кропкі гледжання эканамічнай, двухбаковых гандлёва-эканамічных адносінаў. В дадзеным выпадку мне здаецца, што рэй будзе весці Масква. Лічыць палітолог Андрей Паротнікаў. Ці паразумеецца Лукашенко і Пуцін, мы абмяркоўваем проста зараз у нашай студыі з палітычнымі экспертамі Юрыем Дракахрустам і Андрэем Паротнікавым. Размова працягнецца адразу пасля выпуску навінаў. Праўленне Нацыянальнага банка вырашыла памяняць дызайн некаторых банкнотаў. Пры гэтым купюры старога ўзору 2009 года выпуску застануцца ў абарачэнні. У мадыфікаваныя банкноты будуць унесеныя некаторыя змены, як выявы будынкаў на банкнотах пераправіць на цяперашні выгляд і іншыя змены, якія вы ўжо цяпер можете пачытаць і паглядзець на еўрарадыё.фм. Заставайцеся разам з намі. Еўрарадыё.фм. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. Студыі працуе Зміцер Лукашук. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Разам з Юрыем Дракахрустам і Андрэем Паротнікавым мы абмяркоўваем і пралічваем варыянты, чым можа скончыцца заўтрашняя сустрэча ў Сочы кіраўнікоў Беларусі і Расіі, Лукашэнкі і Пуціна. Спадар Юрый, все ж таки, спадар Андрей сказаў, што гэты козыр, а мы пойдзем на захад, калі вы нам там не дадзіце, то ўжо не вельмі-то і спрацоўвае. Якія, можа быць, у нас ёсць казыры яшчэ, у беларускага бока маецца на ўвазе? Я не зусім, ведаеце, згодны з Андреем, што, ведаеце, як сказаў адзін дасціпны чалавек про беларускую палітыку, што ў беларускай палітыкі нічога не памірае, бо і не жыве. Так это не только во внутренней политике, это, в принципе, и в международной политике, потому что ничто не скончается, ни водный сюжет не скончается кропкой. Там, умовно кажучи, все, Захад для нас закрыты. Захад для нас ніколі не быў асабліва адкрыты. Так сказать, мільярды оттуда асабліва не давали. Беларусь там ни в Еврозвяз не запрашали, в НАТО не запрашали, нават у Раду Европу не запрашали. А с другого боку, когда, скажем, Макей, напрыклад, едзе ў разгар справы Скрипаля у Лондон, то той же самый Андрей Суздальцев, так сказать, трансляваў даволі, скажем, так сказать, глубокое огорчение российских коллег. Что это, в общем, выкликало раздражнение. Коли Россия, так сказать, ледь не как в Севастополе в часы там Льва Толстого, так сказать, бьется с англичанкой, которая гадит, а Макей, значит, с этой англичанкой целуется. Ах, как так? И в этом смысле, да, Захад не есть для Беларуси некая такая ведаете, ясная стратегия там. У нас с ним, скажем, домова об ассоциации. Нет, этого нема. Есть такие полутона. А мы пошли в Макей, Макей туда съездит. Ага, да. Москва, как поживаете? И Москва думает, нет, как-то с одного боку как-то их надо прищучить, а с другого боку прищучить нібито не отрымливается. И тому, может быть, все-таки им что-то дать, чтобы они уже,
такие штуки как бы не вытворали. Вот там такая логика. И в этом сенсе, ведаеце, мне здаецца, что все ж таки, ну да, ёсць беларускія козырі пэўныя, но мне вот уяўляецца, что яны больш вот такие психологичные, а они у свядомасці самих расейцаў. Потому что, может, меня Андрей вот поправит, але я чуў вот этой размовы, а вот у нас два российских объекта, Ганцевича и Вилейка. Мне здаецца, вот такой, якраз як Ганцевичах, РЛС-ка, она некалькі гадоў стояла у Азербайджане, в Габале. Такая же РЛС-ка. Зараз ее, здаецца, уже убрали. Ведаеце, колькі расейцы платили в год? 7 миллионов. Это 5 копеек. Это ничто. Вот. Але з іншага боку, ведаеце, вот паглядзець, скажем, умоўна кажучы, стаўленне расейцаў, хто ў іх самая лепшая краіна, хто ў іх самая блізкая краіна? Беларусь. Чем это годами, это никак не меняется. И это сидит в мозгах и кремлевских людей так само. И как бы, ну да, ну надо их, конечно, прищучить. Ну сколько же можно, ну вот они развожают, ну сколько же можно их кормить? А с другой стороны, ну как-то, а кого кормить? Одна Россия застаецца. А так, ну вот белорусы, ну да, они хитруют, да ну так, а у России что не хитруют? Кадыров не хитруе. Вот коли поравновывать Кадырова и Лукашенко. Ну и тот капризничает, этот капризничает. Ну, в принципе, ну в России это как бы понятно. Ну краде крышечку, ну так и Кадыров краде. Памятаете, как он сказал, когда это было празднество в Грозном? Вот, там какие-то акторы приезжали, его пытаются, значит, а гроши откуда? Аллах дал, ты знаешь, дорогой. Ну, Александр Григорьевич тоже говорит, так сказать. Ну что ж, Господь дал, что... Андрей, узгадали на пачатку размовы вот гэтыя пэўныя інфармацыйныя атакі на Беларусь. Все ж таки, гэта просто... перад гэтай сустрэчай першай, другой Лукашэнкі і Пуціна адбываецца, каб неяк так вот стварыць такі фон, можа быць, нервовасці больш дадаць беларускаму боку, беларускім перамоўшчыкам, ці за гэтым стаіць нешта больш сур'ёзнае? Ну, пакуль за гэтым нічога сур'ёзнага не стаіць, але ключавое слово «пакуль». Я думаю, што гэта ўсё ж такі такая спроба расхістаць псіхалагічны стан беларускай дэлегацыі, галоўнага ейнага чальца, дзеля таго, каб вырашыць нейкія свае тактычныя задачы падчас тых перамоваў, якія адбудуцца заўтра. Ну, а калі казаць аб, скажем, беларускіх аргументах у камунікацыі з Масквой, то я сапраўды згодзін з Юрыем аб тым, што вось якраз такі гэтая сімпатыя да Беларусі беларусаў з боку простых расейцаў і той факт, што Лукашенко застаецца пакуль што самым папулярным замежным палітыкам у Расіі, гэта сапраўды рычаг ціску на Крэмль і такая нейкая рамка, якая абмяжоўвае іхнюю актыўнасць на Беларусі. Але зноў-такі, чым больш з'яўляецца такіх укідаў, чым больш вешаюць на Беларусь ярлык краіны нахлебніка, краіны здрадніка, то тым менш, скажем, гэты рычаг уплыву ён будзе дзейнічаць, на жаль. Дарэчы, вось адзін з нашых гледачоў задае пытанне спадару Паротнікаву. Я неяк прапусціў гэтую фразу, но, відаць, людзі больш уважліва слухаюць і пытаюцца, на якой падставе вы робіце выснову, што ў Крамлі слабое стратэгічнае планаванне па Беларусі? Я не раблю выснову аб тым, што ў Крамлі слабое стратэгічнае планаванне. Я кажу, што пакуль што нейкай уцямнай стратэгіі расійскай адносна Беларусі ў Крамлі няма. Вось яны зараз яе пачынаюць выпрацоўваць. Таму што больш за 20 гадоў ім хапала таго, што галоўны чалавек у краіне гэта чалавек, з якім яны маюць камунікацыі зносіны і праз якога яны могуць вырашаць все свае пытанні. Ну, давайте просто паглядзім расійскую аналітыку даступную па Беларусі. Што мы там ввогуле нешта пра рэальную Беларусь ёсць? Ну и нават я бы сказал, вот это вы вельмі правильно сказали, что как бы важность проблемы яно пропорцыйна колькасці спецыялістаў, экспертаў, якія занимаются. Ну я, напрыклад, экспертаў, якія адмыслова займаюцца Беларусью в России, ну добра, калі ведаю пяток. Я нават не расставляю, як бы, что называется, знаки. Они мне падабаюцца, яны не падабаюцца. Ну, напрыклад, той же Суздальцаў
ён валодае тэмай. Іншая большасць экспертаў, калі да іх звяртаешься, они так, ну да, ну вы знаете, ну вот проблема Украина, проблема там, я не ведаю, Немеччина, проблема Франция, а про вашу Беларусь, ну хорошо, ну я поговорю крышечку, ну раз вы пытаетесь, вот такая реакция. Люди специально Беларусью, ну я кажу, это адзінкі ў России, в адрозненне ад Украины, где люди десятки людей, якія в Москве займаюцца Украиной. Причем я еще раз подкрэсліваю, справа не ў тым, а яны мне падабаюцца ці не, іх пазіцыя, іх просто шмат, і яны высокія прафесіяналы, тым не менш. Па Беларусі іх вельмі мала. Андрей, яшчэ да вас будзе такое пытанне. Вот спадар Юрый узняў гэтую тэму вайсковага супрацоўніцтва, станцыі РЛС, якая ёсць і ў Беларусі. Хутка заканчваецца тэрмін арэнды. Што далей? І ўвогуле, што ваеннае супрацоўніцтва? Можа зараз, ну не падчас гэтых перамоў, а ў нейкай бліжэйшай будучыні ізноў вернемся да авіябазы, яшчэ да нейкіх вот такіх вот пытанняў, бо стаяла пытанне там, што ледзь там не нейкія там ракетную частку тут размясціць расійскую. Ну гэтае пытанне было штучна пастаўлена, наколькі вядома, яго у рэальнай павесткі дня двухбаковых адносінаў ніколі не было. Што тычыцца РЛС, у прынцыпе, і другога вайсковага аб'екта, які ў Вілейцы знаходзіцца, то, ну, маё меркаванне, што дамова аб арэндзе будзе працягнутая, ці карыстанне будзе працягнутае на наступныя 5 год. Тым больш, што калі мы возьмем тыя ж Ганцавічы, то там расійскі бок альбо ўжо скончыў мадэрнізацыю, альбо вось-вось скончыць яе мадэрнізацыю гэтых РЛС. А сама тэматыка, само вайскова-тэхнічнае і вайскова-палітычнае супрацоўніцтва Беларусі і Расіі – гэта свяшчэнная карова двухбаковых адносінаў. І на сённяшні дзень не іхны бок, не беларускі бок, яны гэтую карову ў ахвяру прыносіць не гатовыя. Таму пакуль што я б сказаў так, што будзе ісці так, як яно ідзе, але праблема ў тым, што нават і ў гэтай сферы пытанні і, скажем так, нейкія такія праблемныя моманты, яны назапашваюцца таксама. Спадар Юрый, палітычнае пытанне да вас таксама можа быць, ну, на будучыне. Учора Олег Гайдукевич, намеснік кіраўніка ліберальна-дэмакратычнай партыі, заявіў пра тое, што будучыя парламенцкія і прэзідэнцкія выбары будуць ледзь не самыя складаныя ў гісторыі Беларусі, бо будзе ціск з захаду і з усходу і гэтак далей. Ось у спадара Андрэя, я ведаю, мы ўжо гаварылі на эту тэму, ёсць свая тэорыя развіцця падзей і цікавасці з боку Расіі, расійскіх палітолагаў і палітыкаў, паліттэхнолагаў да гэтых выбараў беларускіх. Але вы як лічыце, будзе цікавасць да гэтых выбараў і будзе спроба неяк у іх паўплываць на іх ці паўдзельнічаць у іх? Безумоўна будзе. Безумоўна будзе. І в этом сэнсе, вот калі мы кажам там пра расійскіх кандыдатаў, да, это ж не абавязкова, так сказаць, казак с лампасами. Той же спадар Гайдукевич, ну, он человек не старый, он человек довольно динамичный, и он, так сказать, дорогу в Москву ведае. Язык добра подвешаны. Да. И сына уже показал. Не, так я и кажу про молодшего. Я кажу, что это в адрозненне ад старэйшага. Але ведаеце, по вялікім рахунку, ну вот маё адчуванне по сённяшняму дню, да, по тренду, что ён ли ці нейкія іншыя кандыдатуры будуць выкарыстоўвацца ў 2020 годзе, калі нічога іншага не зменіцца. Хутчэй, як той казаў, каб солі на хвост насыпаць. Как Александр Григорьевич адчуваў, што да, што Москва ёсць, што Москва... Іншая справа, ведаеце, ведь ніхто ж не ведае. А калі раптам па нейкіх прычынах вот перад выбарамі, скажем, ці падчас выбараў адбудзецца тое, што было прошлой зімой і весной. Протесты антидармаедские. А мы бачили, як это бывает, оказывается, в Беларуси. И все эти размовы, что белорусы, так сказать, спят там, так сказать, и вогуле ничего не хочут. Нет, по-розному бывает. Вот калі, умоўно кажучы, выборы припадут на гэта, тады русские будут гулять больш цікавыя гульні, конечно. Іншая справа, что я все-таки лічу, я не вельмі веру в такие, ведаеце, в конспирологию, что это можно сделать.
Ну, тут, магчыма, хтосьці мне запярэчыць. Я думаю, што это вельмі складана. Але калі як бы вот супала, тогда, я думаю, они будут играть больше агрессивно, не только сыпать соль на хвост. Вы маете на увазе это сделать протесты, спровоковать? Да. Ну, вот так, просто там вкинуть, я не ведаю, некалькі мільёнаў. Ведаеце, як кажуць англічане, можна подвесці коня до воды, нельга его примусить пить. Так что не все счастье в бабках. Пытанне крыху не па тэме сустрэчы Пуціна і Лукашенко, але вот людзей цікавіць меркаванне экспертаў. Таму Сергей Комлач пытаецца, на погляд экспертаў, ці знаходзіцца Расія на парозе распаду? Не. А з чаго? Чым распад, так сказаць? Прыкметаў няма. Яна як бы, я б сказаў, пашыраецца хутчэй. Вот Крым, вот Донбасс. Так што прыкметаў ніякіх, па шчырасці, калі, умоўна кажучы, цяперашнюю сітуацыю параўноўваць, я не ведаю, з часамі, когда в Чачні была вайна, калі там в Татарстане абвяшчалі незалежнасць, цяпер ці ж дагладзь. Это не значит, что праз 10-15 гадоў там не ўзнікнуць новыя, так сказаць, какие-то шокі, стрэсы, но зараз я не бачу ніякіх. Тым больш, ну, так, там ідзе даволі бурны палітычны працэс, адносна, калі вот казаць пра гэтыя антыпенсіянерскія, ну, назовем іх, так сказаць, пратэсты, але я бы не перабольшваў. Это зусім не канун там рэвалюцыі, ну, трасе, ну, да, ну, і тым больш это не прыкмета распаду. Да, это вострая барацьба, але, умоўна кажучы, у пэўным сэнсе это барацьба, так сказать, палітычная барацьба русских с русскими. Нам трэба ўжо завяршаць эфір, таму падвядзем высновы. Мы на пачатку праграмы акрэслілі асноўныя праблемы, якія зараз ёсць у нашых ўзаемаадносінах Мінска і Масквы. Гэта падатковы манёвр, гэта нафтапрадуктаў пастаўкі, гэта там нейкія крэдыты, яшчэ гэтак далей. На гэтай сустрэчы ці здолеюць ўсё ж такі гэтыя асноўныя эканамічныя там нафтавыя пытанні вырашыць, ці там цалкам, не цалкам, на якія саступкі мы пойдзем, не пойдзем? Вашы... А я думаю, што расійскі бок прыедзе на гэтую сустрэчу з ужо падрыхтаванымі рашэннямі і, скажем так, ну, я не ўпэўнены, што расійскі бок будзе настолькі гнуткім, каб задаволіць все беларускія патрабаванні і чаканні. А я думаю, как бы, ну, я з гэтым згодны, але і наадварот, што як бы і расійскі бок не приедет со словами, грубо кажучы, вот вам хрен. Вот, умоўна кажучы, наш там міністр абвясціў, што сёлета вы куплялі 2 мільёна, там, умоўна кажучы, нафтапрадуктаў, да? А ў наступным годзе будете радавацца, калі 100 тысяч атрымаеце, сказаў этот российский чиновник. Я не выключаю, что завтра домовятся, что, ну ладно, ну миллион вы отрымаете, но только, ну не борзейте, потому что 2 это уже много. Ну вот и по астатніх, умоўна кажучы, по тым же падатковым маневры, магчыма скажут, ну да, ребята, маневр будзе, але, умоўна кажучы, мы сваім НПЗ даем льготы, ну вам таксама дадзім, ну менш. Ну вот по стылі, мне здаецца, вот будзе пра нешта такое размова. Выснова такая, што скажуць, ну не так будзе цяжка, вот як мы абяцалі, але і не тое, што вы хочаце. І радуйцеся таму, што вот там мы даём. Ну, прыклад. Аукцыён з паніжэннем. Дзякуй вялікі. Я нагадаю, што гэта быў сумесны стрым Еўрарадыё Е-прамовы. У студыі працаваў Зміцер Лукашук. Маімі сёння гасцямі былі палітычны аналітык Юрый Даркахрусты, кіраўнік аналітычнага праекту Беларусь Security Blog Андрей Паротнікаў. Мы абмяркоўвалі заўтрашнюю сустрэчу кіраўніком Беларусі і Расіі ў Сочы. Слухайце Еўрарадыё. Еўрарадыё. Мы першае рок-радыё Беларусі. Самыя свежыя навіны і аналітыка, музыка і крытыка. Мы незалежная крыніца інфармацыі ў тваім рэальным жыцці і ў інтэрнэт-прасторы. 24 гадзіны на суткі нас можна знайсці на старонцы euradio.fm. Лаві нас на спадарожніку Астра 4А, 4,8 градусаў на ўсход. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца.